маргонскія пагранічнікі затрымалі замежніка з фальшывым пашпартам. Факт азначаны у пунце пропуску каменны лог. Падчас афармлення на выезд з Беларусі рэйсаага аўтобуса Ммінінск вільнюс мужчына прад'явіў пашпарт грамадзяніна ўкраіны з частковай падробкай. Менавіта ў дакуменце была заменена старонка з установочнымі даннымі. Са слоў замежніка ён меў намер трапець ў Грманію, каб там сустрэцца з сынамі, якія зрабілі для яго падробленыкраінскі пашпарт, а затым выслалі па пошце. Мушына затрыманы і змешчаны ў ізалятар часовага ўтрымання з маргонскай пагранічнай групы да ўстанаўлення яго асобы. За спробу незаконнага перасячэння граніцы яму пагражае штраф да 100 базавых велічын і дэпартацыі. Акрамя таго, за выкарыстанне падробленага дакумента прадугледжана крымінальная адказнасць абмежавання волі на тэрмін да двух гадоў.